Практыкаванне 4. Паслухай і паўтары з інтанацыяй. Дыялог 1. Добрый дзень, Агатка. Вітаю вас. Вітанкі, Кастусь. Вітанкі! Як ты? Усё добра. Дыялог 2. Вітаю, тётя Зося. Вітаю, даражэнькая. Як маешся? Усё добра, дзякуй. Дыялог 3. Вітанкі! Як ты душ здароў? Я нармалёва, а ты? Як жыццё? Дзякую, паціху. Дыялог 4. Да пабачэння. У добры шлях. Шчасліва. Да хуткай сустрэчы.